Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Ад візіту ў Мінск кіраўніка дзяржаўнага дэпартаменту США Майка Помпео эксперты не раяць чакаць шмат. Маўляў, ніякіх прарываў у адносінах паміж Мінскам і Вашынгтонам не будзе. Тым не менш, на фоне палітычнай рэформы, якую распачалі расійскія ўлады, ад якой невядома чаго чакаць, гэты візіт падаецца знакавым. Што абярэ Александр Лукашенко, калі яго паставяць перад выбарам: альбо сустрэча з Майком Помпео у Мінску, альбо з Владимиром Путиным у Сочи, і ці трэба беларусам асцерагацца распачатай у России канстытуцыйнай рэформе, мы сёння і абмяркуем з маім госцем у студыі, а гэта координатор программы «Знешняя политика Беларуси» Совета по международных относинах «Минский диалог» Денис Мельянцов. Добрый день, Денис. Добрый день. Денис, ну вот я сказал на початку, что ад візіта Майка Помпео не раяць чакаць шмат. Ну, гэта іншыя эксперты. У вас там, можа быць, некая ёсць інсайдерская інфармацыя? Ну, Майкл сапраўды сказаў, што не трэба шмат чакаць, так вы там, хлопцы, не спадзявайцеся асабліва. Вот. Калі сур'ёзна, то сапраўды візіт, ён хаця б сабе і знакавы, таму што такого ўзроўня візітаў са Злучаных Штатаў у Беларусі не было вельмі даўно. А з іншага боку, ўсё такое прарыўное, што можна было чакаць максімум, яно, ў прынцыпе, ўжо сталася. Гэта і заява пра абмен амбасадамі, гэта і тое, што Беларусь урэшце нейкую сваю ролю ў амерыканскай знешняй палітыцы набыла пасля таго, як была сфармулявана стратэгія па цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Ну і гэта тое, што Лукашенко калісьці анансаваў, што, магчыма, у нас будуць пастаўкі амерыканскай нафты. Ну, ось гэта нейкае такое, тое, што можна назваць сапраўды прарывам на фоне тых адносінаў, якія ў нас былі апошнія 10 год. А вось днямі у эфіры Еўрарадыё палітычны аглядальнік Роман Яковлеўскі сказаў, што нечакана для Мінска пасол США у Беларусі з'явіцца тут у нас у Мінску значна раней, чым можна было чакаць, да канца вясны. Наколькі ўсё ж таки вот гэта інфармацыя можа адпавядаць рэчаіснасці? Тут няма нечага такого звыш экстраардынарнага. Калі дамовяцца, калі пройдзе працэдура ў Злучаных Штатах прызначэння амбасадара, то ён можа з'явіцца тут. Іншая справа, навошта амерыканцам так спяшацца. Тут адным з адказаў можа быць дэманстрацыйнасць, так бы мовіць, напярэдадні беларускіх прэзідэнцкіх выбараў з аднаго боку і таго, што адбываецца ў Расіі, прадэманстраваць, што вось беларускі саюзнік не такі ўжо саюзнік Расіі, а Злучаныя Штаты тут таксама могуць нешта хацець і мець. Ось такая дэманстрацыйнасць, ну і сам від Помпео, ён таксама дэманстрацыйны. Візіт адбываецца ў Беларусі, у краіны Цэнтральнай Азіі, каб паказаць, што адносіны гэтых краінаў са Злучанымі Штатамі таксама паляпшаюцца, а вось з Расіяй пагаршаюцца. Ну, гэта такія вельмі трывіальныя, звычайныя рэчы ў міжнародных стасунках. Вось, таму, ну, я б не сказаў, што тут абсалютна можна выключаць з'яўленне амбасадара увесну, але ёсць там розныя тэхнічныя рэчы, пабытовыя рэчы, якія кажуць пра тое, што хутчэй за ўсё гэта будзе недзе канец лета, пачатак восені, але зноў-такі, паколькі ў нас выбары хутчэй за ўсё будуць у жніўні, то ёсць пэўная рацыя, каб тут ужо быў амбасадар, каб, па-першае, засталбіць тэрыторыю, так, это сімвалічныя рэчы, яны вельмі шмат значаць у палітыцы, у міжнароднай палітыцы тым больш. І другі момант, каб сапраўды тут поўнасцю маніторыць сітуацыю, каб амбасадар ужо мог адпраўляць свае дэпешы адсюль з Мінску і працаваць тут у Мінску, а не недзе там па-за межамі. Мы апошнім часам неаднаразова чулі такія заявы з боку
і прадстаўнікоў апазіцыі, ну і экспертаў пэўных, што, маўляў, Беларусь, ну, у пэўным сэнсе згубіла нейкае такое сваё месца у еўрапейскай, да прыкладу, палітычнай, знешнепалітычнай павесцы. Ну, то есть, скажем так, адсунулася крыху ўніз. У ЗША ўвогуле, маўляў, казалі, што для ЗША Беларусь это нейкі такі аддалены, нецікавы рэгіён, на які мала звяртаюць увагу. На сённяшні дзень вот сітуацыя нейкім чынам ўсё ж таки змянілася і не, вот вы сказалі про тое, што Беларусь для ЗША займае нейкае там месца, цікавасць. Наколькі сур'ёзна эта цікавасць? Ну, з гэтымі тэзісамі про тое, што ты сказаў, я не згодны, таму што усе маніторынгі беларускай знешняй палітыкі і двухбаковых адносінаў, што са Злучанымі Штатамі, што з Еўрасаюзам, яны паказваюць, што інтарэс наадварот узрастае. І гэты інтарэс узрастаў вельмі так значна, хутка, актыўна пасля 2014 года і звязаны моцна з тым, як павяла сябе Беларусь. І калі раней, ну, мы тут трошку утрыруем, але тым не менш, калі раней на Беларусь, асабліва з Вашынгтона, глядзелі як на цалкам расійскую марыянетку, расійска там поўнага такого хаўрусніка, і меркавалі, што з Мінскам сэнсу няма неяк размаўляць і нешта дамаўляцца, асабліва толькі там з Масквой праз беларускую галаву, то пасля 2014 года стала, прынамсі, падвышацца цікавасць. А чаму гэта Мінск можа нешта насуперак Маскве казаць? Там, і па Крыме, і па Донбасу, і па авіабазе расійскай. І відавочна, што асабліва інтарэс Вашынгтона, ён падвышаўся, і якраз вот квінтэсенцыяй, вынікам гэтага падвышэння інтарэсу стала вось тая дактрына, падыход новы, які сфармуляваны быў Весам Мітчелам, былым намеснікам, можна сказаць, памочнікам дзяржаўнага сакратара, які паставіў Беларусь таксама пэўнае месца. Да? Раней ролі Беларусі ў злучаных знешняй палітыцы Злучаных Штатаў не было, а зараз Беларусь там названа таксама, што яе незалежнасць можа быць адным з фарпостаў для барацьбы з расійскім імперыялізмам. То бок Беларусь ужо залічаюць не адназначна, як там хаўруснік Расіі, і ўсё, няма чаго там асобна размаўляць, а зараз разглядаюць як асобную дзяржаву са сваімі інтарэсамі, хаця, канешне, не прызнаюць і не згаджаюцца з той палітычнай рэчаіснасцю, якая ёсць у Беларусі. З Еўрасаюзам можна таксама казаць пра тое, што Беларусь больш успрымаецца сапраўды як нейкі рэгіянальны гулец, і што да перамоў па ўкраіне, і ў прынцыпе і так адносіны зайшлі на дастаткова такі, скажем так, парадак дня адносінаў настолькі шырокі, што сапраўды да Беларусі і інтарэс большы, і разуменне Беларусі таксама падвышаецца. Вы сказалі про тое, што вот раней сапраўды Беларусь успрымалі як, ну, такую марыянетку Расіі, Крамля, якая робіць так, як Маскве загадаюць і пажадаюць. На сённяшні дзень вот вядома, што 1 лютага Майк Пампео павінен быць у Мінску. Ходзяць чуткі, што можа на гэты час, там, скажем, з якога там 31 і па 5 Путін запрасіць Лукашенку пакатацца на лыжах у Сочы. Калі раптам, то есть афіцыйнага пацверджання там ці запрашэння пакуль я не бачыў, калі ўзнікне такая сітуацыя, сыходзячы вось з нашай геапалітычнай сітуацыі і ў знешняй палітыцы, на чыю карысць, на ваше меркаванне, можа быць зроблены выбар кіраўніком Беларусі? Застацца ў Мінску, каб сустрэцца з Пампео, ці паляцець у Сочы, каб там сустрэцца, пакатацца і заадно паспрабаваць пэўныя пытанні вырашыць з Пуцінам? Тут, я думаю, не так все чорна-белае, таму што візіт Пампео, ён ужо даўно анансаваны, ён ужо прызначаны на 1 число. Наколькі я чуў, магчыма, гаворка ідзе пра перамову ў Сочы на 30-31. То бок, я думаю, што максімум прыкладзе высылка ў беларускае кіраўніцтва, каб развесці гэтыя две падзеі. Калі сапраўды будзе пастаўлены нейкі такі ультыматум да беларускага боку, ну, па-першае, ультыматумамі з беларускім лідарам
сабе даражэй размаўляць, мы бачым, што ён таксама майстар асіметрычных розных адветаў, адказаў, то тут, канешне, заўжды ёсць аргумент, што, глядзіце, у нас ужо даўно согласаваная, дамоўленая сустрэча. Ну, выбачайце, у Мюнхен на канферэнцыю па бяспецы Лукашэнку таксама запрасілі задоўга да таго, як ён атрымаў запрашэнне ў Сочы. А я думаю, і тады думаю, зараз думаю, што ён і не збіраўся ехаць на тую мюнхенскую канферэнцыю па некалькіх прычынах. Ну і згадаеце, яго запрашалі ў Парыж на вялікае мерапрыемства з нагоды пачатку Першай сусветнай вайны, ён туды не паехаў. І тут рацыя была такая вельмі празрыстая, як мне падаецца. Лукашэнку перад тым, каб удзельнічаць у такіх шматбаковых фарматах, тым больш такіх квазіэкспертных, калі яго могуць там пасадзіць невядома з кім у одну панель, і ён вымушаны будзе там апраўдвацца, нешта там парыраваць. Яму трэба было правесці афіцыйны, нармальны візіт двухбаковы ў нейкую заходнееўрапейскую краіну. І гэта вельмі сімвалічна было б. Для таго, каб прадэманстраваць, што Беларусь цалкам выйшла з ізаляцыі, і гэта Беларусь перамагла. Мы не памяняліся, але яны памяняліся, яны зараз нас запрашаюць, яны нас прымаюць. І пасля таго, як такі візіт адбыўся ў Аўстрыю, зараз уже можна ездзіць куды заўгодна. Я думаю, што вялікая доля, прычына, адна з галоўных прычынаў таму, што так доўга беларускі прэзідэнт не едзе ў Рыгу, хаця ёсць там што абмяркоўваць, гэта якраз такі была вось гэта рацыя, што спачатку трэба распечатаць, скажем так, Шэнген, вось это у заходняй Еўропе, а потым ужо удзельнічаць у розных іншых фарматах такога больш нізкага кшталту, пры ўсёй павазе да Латвіі і іншых краінаў. Вось таму і зараз прыкладна такое ж адбываецца. Вось таму іншыя фарматы, тут іншая рацыя, я думаю. Ну і ўсё ж таки, вот ваше меркаванне, не ўсё так чорна-бела, але вот калі устане пытанне, застанецца ў Мінску сустракацца з Пампео? Гледзячы, што прапануюць з усходняга боку. Таму што тут трэба разумець вельмі дакладна. Для Беларусі адносіны з Расіяй нашмат больш важныя, чым адносіны з Захадам на гэтым узроўні, на якім мы знаходзімся. Таму, калі сапраўды Расія скажа: «Окей, вы нас пераканалі, вы тут выйгралі вайну нерваў, мы вам даем газ, паколькі вы хочаце, контракт там на 5 год, мы вам даем нафту, як вы хочаце, там раўнадаходныя кошты, і гэтак далей, прыязджайце, падпісвайце». Тады адназначна, канешне, тут адказ зразумелы. Прыязджайце, падпісвайце. Вось. А калі зараз мы сітуацыю бачым патавую, сапраўды расійскі бок ён чакае, беларускі бок таксама падняў планку, ён чакае. І зараз прыязджаць проста так, каб яшчэ раз паразмаўляць. Узгадаем, што ў мінулым годзе Лукашенко з Пуцінам сустракаліся там колькі, 11 разоў ці 12 разоў, то бок кожны месяц амаль што. І зараз прыехаць і зноў ні з чым з'ехаць, гэта ўжо, знаеце, таксама ўнутрыпалітычны такі не вельмі добры сігнал. Давайте яшчэ да Расіі. Шмат размоваў было пра тое, што вот канстытуцыю там сабраліся перапісваць, нейкія змены, нейкія дзяржсаветы, куды там Пуцін сыходзіць ці не сыходзіць, куды там Медведева, перастаноўкі ва ўрадзе. Адны уважліва за гэтым сочуць, другія кажуць: іх унутраная справа, мы тут пры чым? Беларусь. Да, мы там хаўруснікі, там мытны саюз, саюзная дзяржава, ДКБ, але, па вялікаму рахунку, іх справа. Іх справа, ці ўсё ж такі нам таксама трэба уважліва сачыць за тым, да чаго па выніку прыйдзе сітуацыя палітычная ў Расіі? Да той пары, пакуль мы вельмі значна інтэграваны з Расіяй, канешне, нас мусіць цікавіць, і там хочам мы таго ці не, што адбываецца ў Расіі. Гэта і рынок, гэта эканамічная прастора, гэта і палітычны моцны хаўрус, гэта і вайсковы, вайскова-тэхнічны, таму трэба, канешне, сачыць, што там адбываецца, каб не было, потому што называецца мучительно больно. Трэба планаваць сваю палітыку, трэба разумець, з кім там размаўляць, якім чынам прымаюцца рашэнні, якім чынам рашэнні будуць прымацца, калі там будуць значныя палітычныя пераўтварэнні. Канешне, тут адназначны адказ.
Нема сумневу. Добра, а як вы прагназуеце, да чаго ўсё ж таки ўсе гэтыя запланаваныя змены? Зразумела, што мы тут шмат інфармацыі не ведаем. То, што даецца, яно можа не адпавядаць цалкам рэчаіснасці, што там рыхтуецца па выніку, якія змены ў Канстытуцыю. Але з таго, што ведаем, чаго ёсць дакумент з прапановамі, то яго можна прачытаць, прааналізаваць. Ён, канешне, не поўны, напрыклад, незразумела пакуль што такое дзяржсавет. Ён уводзіцца, плануецца яго ўвесці ў Канстытуцыю, то бок раней такого органа ўвогуле не было. Але якія дакладна паўнамоцтвы ён будзе мець, пакуль што не прапісана, гэта мусіць быць прапісана асобным нейкім законам. Таму тут казаць нешта такое цяжка. Што адназначна можна сцвердзіць з таго, што там напісана, з таго, што прапановваў Пуцін, гэта тое, што ў Расіі адбываецца цэнтралізацыя ўлады яшчэ большая. І, канешне, дзіўнавата троху было чытаць тых экспертаў, которые казалі пра тое, што там наадварот дэцэнтралізацыя ўлады, перазмеркаванне паўнамоцтваў на карысць парламента. Ну, такога насамрэч няма. Наадварот, урызаецца паўнамоцтвы Канстытуцыйнага суда. І зараз, калі раней прэзідэнт, гэта знакамітая формула, так, падзялення ўладаў, законатворчая, судовая, выканаўчая, такое зараз судовая ўлада ў Расіі, она моцна абмяжоўваецца. І зараз прэзідэнт, калі ён раней мог прызначаць канстытуцыйных суддзяў Канстытуцыйнага суда, зараз ён пры дапамозе Савета Федэрацыі можа іх і здымаць. Гэта падрываецца цалкам прынцып вось гэтай несмяняемасці так званай суддзяў. Калі суддзя, каб быць незалежным у сваіх меркаваннях, рашэннях, ён мусіць ведаць, што вось яго прызначылі, і яго ніхто адсюль не можа зняць толькі за нейкае там крымінальнае правапарушэнне. Зараз вось гэта норма, яна фактычна ліквідуецца. Потым прэзідэнт, зноў-такі, мы бачым, мае рашаючы ўплыў на прызначэнне сілавікоў. Мы бачым, што такая выбудоўванне вертыкалі ўлады, якая ў Беларусі ўжо была завершана, скажем так, да пачатку 2000-х, яна ў Расіі толькі заканчваецца зараз і канчаткова афармляецца. Ну і шмат спекуляцый, канешне, наконт таго, якім чынам будзе заставацца Пуцін. Ну, зараз уже можна сказаць амаль што дакладна, што беларускі так званы сцэнарый, ён ужо адхілены, то бок яго не будуць выкарыстоўваць. Ну, адразу было зразумела, я думаю, памятаю, мы ў студыі гэтай не раз пра гэта казалі, што гэта такі вельмі рызыкоўны для Расіі варыянт. Пытанне, ці сапраўды Пуцін хоча там перайсці ў дзяржсавет, каб потым неяк вярнуцца, яно таксама пад пытаннем, таму што ў Канстытуцыі не будзе там зліквідаваная вось гэта норма пра 2 тэрміны запар. Так? То бок зараз прэзідэнт Расіі мусіць быць нейкі чалавек, грамадзянін Расіі можа быць прэзідэнтам краіны толькі 2 тэрміны і ўсё на працягу свайго жыцця. То бок можна адразу сказаць, што не будзе такого фінта, як у мінулы раз, што там Пуцін сыходзіць, Медведзеў прыходзіць, потым яны зноў мяняюцца. Там Пуцін сыходзіць дзяржсавет, потым вяртаецца на прэзідэнцтва, такога ўжо не будзе. Будзе нешта больш складанае. Магчыма, будзе проста абнуленне тэрмінаў, новая канстытуцыя, новы прэзідэнт. І гэта таксама такі новы стары прэзідэнт, гэта такі хітры фінт, але тым не менш ён просты. Таму што калі браць беларускі гэта так званы сцэнар, там ніколі не ведаеш, што тут будзе з гэтай Беларусі, які будзе адказ беларускае кіраўніцтва, беларускай эліты, беларускае грамадства, то тут, в прынцыпе, ўсё досыць прадказальна і зразумела і вельмі проста. Таму, падсумоўваючы, можна сказаць, што Расія яшчэ больш цэнтралізуецца, ніякай там такога рэвалюцыйнага сцэнару з нагоды таго, што вось дэмакратызацыя ці там перазмеркаванне ўлады, гэта хутчэй за ўсё не будзе. Пуцін проста шукае, якім чынам можна стабілізаваць палітычную сістэму і, можа быць, якім чынам яе настроіць больш тонка такім чынам, каб не было нейкага такого радыкальнага слома, калі сапраўды яму трэба будзе адыходзіць і некаму перадаваць уладу. Ўсё ж таки, ці зменяцца нейкія планы Крамля наконт Беларусі? Я чаму пытаюся? Вы сказалі, што хутчэй за ўсё там можа быць нейкіх там такіх
радыкальных крокаў не будзе прадпрымацца. Тым не менш, я слухаю перыядычна выступы такога вядомага эксперта, назовем так, Валерія Салаўя, які пастаянна з праграмы ў праграму кажа пра тое, што Крэмль не адмовіўся ад ідэі далучыць Беларусь да Расіі і што нам трэба рыхтавацца і да магчымага такога сілавога сцэнару, там танкі пад Віцебскам і гэтак далей. Тым не менш, вот я, да прыкладу, чытаю сённяшні допіс такога яшчэ аднаго вядомага расійскага эксперта Андрэя Зубова, и он пишет вот на мове оригинала: весь ход сегодняшнего политического процесса позволяет мне с большой долей уверенности сказать, что новой войны Кремль не готовит. Она ему совершенно не нужна, особенно после проигранной войны с Украиной и после неудачи в уламывании Лукашенко объединить Белоруссию с Россией. Ваше меркаванне, ўсё ж таки... Я разумею, можа быць, пра там нейкі там военны сілавы сцэнар размовы і сапраўды не варта весці, але вот гэта паглыбленне інтэграцыі, можа быць, там нейкая аншлюз вот гэты ідэя ёсць, яна засталася? Калі браць генеральна па вялікім рахунку, то Расія, канешне, хацела б далучыць Беларусь у нейкім выглядзе да сябе. Чаму? Ну, па-першае, гэта ідэя збірання земляў. Путін, ось такі моцны прэзідэнт, Расія фактычна, якім чынам расійскае грамадства, рускія людзі, скажем так, бачаць гэта ўсё. Ось быў Савецкі Саюз, была Расійская імперія, распаўся Савецкі Саюз, і фактычна ад Расіі адваліліся кавалкі, якія ёй належалі. І Беларусь, будзем таксама адкровенна казаць, не разглядаецца сярод агульнага грамадства Расіі як нешта такое асобнае, як нейкая асобная дзяржава, як нейкая замежжа, хутчэй яна ўспрымаецца як нейкі такі працяг Расіі, які зараз проста часова мае свой суверэнітэт, незалежнасць, таму што Расія была аслабленая, тут амерыканцы, англічанка гадзіць і так далей. Таму ідэя далучэння, хай там не сілавога, хай там не тэрытарыяльнага захопу, а ў нейкім відзе, яна, канешне, я думаю, у розумах і расійскага грамадства, і тым больш расійская эліта, яна ўкарэнена так досыць моцна. Але ёсць такі мой адзін з любімых анекдотаў пра слана ў зоапарке, колькі ён там сесть бананаў, да? Хто там адказвае гэты заолаг, які з імі займаецца, што съест он съест, только хто ж ему даст. Так і тут. То бок Расія, канешне, хацела б, але ў Беларусі ёсць моцная цэнтралізаваная ўлада, ёсць, як бы мы не ставіліся да ўнутранай палітыкі знешняй Беларусі, моцны лідар, з якім Масква пакуль што мусіць лічыцца. Так? І тут кардынальна розная сітуацыя, што ва ўкраіне, што ў Беларусі, калі тады на фоне, ва ўкраіне, на фоне рэвалюцыі, на фоне гэтага ўсяго бардака, груба кажучы, Расія магла тымі метадамі, тымі сродкамі, здольнасцямі, якія ў яе былі, кавалкі сабе адхапіць і ўплыў нарасціць, то ў Беларусі проста такога не атрымаецца. Але зноў-такі зараз, так, вось тут і зараз, калі мы разважаем. Але з іншага боку, гэта не адмяняе таго факта, што Расія хацела б. Апять, зноў-такі, гэта такая дэманстрацыя прэстыжу краіны. Калі краіна мае саюзнікаў, калі яна можа далучаць да сябе, ну, не вайсковымі метадамі, там, эканамічнымі, палітычнымі краіны, то зноў-такі гэта падкрэслівае яе статус. Вось. Таму я думаю, што такія інтарэсы ёсць, але такіх магчымасцяў няма. Што ўсё ж такі чакае нашыя дамоўленасці з Расіяй па энерганосьбітах? От Кирилл Коктыш с МГИМО сцвярджае, што до 9 мая, до дня перамогі, на які, дарэчы, Лукашенко запрошаны ў Москву і, здаецца, ўжо пацвердзіў, што паедзе, ўсё вырашыцца. Якія прагнозы? У Кирилла аргументацыя была, вось мы падчас дыскусіі якраз такі не так даўно з ім спрачаліся, ну не спрачаліся, абмяркоўвалі з гэтай нагоды, і яго аргументацыя ў тым, што вось гэты дзень 9 траўня у яго вельмі моцны сімвалізм, і
і паколькі якраз юбілейная будзе дата, то сімвалізм яшчэ большы, і тут краіны не могуць не дамовіцца. Ну, з іншага боку, мой контраргумент быў у тым, што яшчэ большы сімвалізм быў у снежні мінулага году, калі было 20годдзе саюзнай дзяржавы. І ўжо все тады казалі, я таксама меркаваў, што ну хаця б нешта яны, хаця б такое вельмі тэхнічнае, простае, але ўсё роўна сімвалічнае, яны падпішуць і прадэманструюць нейкі пазітыў. Але гэтага не адбылося, гэта якраз такі сведчанне глыбіны таго крызіса в адносінах, які мы сёння назіраем. Таму тут што можна меркаваць? Дамовяцца да чагосьці ўсё ж такі дамовяцца. Як там казаў бравы салдат Швейк, што никогда такого не бывало, чтобы никак не бывало. Да? Таму я думаю, што Беларусі ўсё роўна нафта патрэбная, Беларусі газ патрэбны. Іншая справа, у якіх аб'ёмах і за які кошт Расія будзе гатова прадаваць Беларусі гэты нафту і газ. У Расіі, канешне, нашмат больш моцная пазіцыя, таму што ў яе гэта нафта і гэты газ. І тут Беларусь, канешне, мела досыць добрая перамоўная пазіцыя ў мінулым годзе, таму што там і ў Расіі заканчваліся кантракты, і з Украінай там не было зразумела як. А зараз троху гэты час згублены, і мы ў горшай сітуацыі. І я думаю, што хутчэй за ўсё кампраміс нейкі будзе, але для Беларусі ён будзе не такі выгодны, канешне, як мінулыя ўсе гады. Мы будзем хутчэй за ўсё вымушаныя набываць нашмат менш нафты па больш высокім кошце з тым, каб задаволіць унутраныя свае патрэбы на там керасін, бензін, дызельнае паліва. І вось гэта лавачка, што называецца, з продажам вялікай колькасці нафтапрадуктаў на захад і вялікая гэта маржа і прыбытак, ён, канешне, знізіцца. Ну, здарыцца тое, да чаго ўжо даўно заклікае эканаміст Леонід Заіка, які кажа, трэба злазіць з нафтавай і газавай іглы Беларусі. Ну, гэта, канешне, трэба, але гэта заўжды балюча і не хочацца, і заўжды хочацца заўтра слезці, а не сёння. І тут, калі сапраўды гэта будзе такое прымусовае сцягванне Беларусі з гэтай іголкі, то ну, тут можа быць і плюсы, і мінусы, канешне. Плюсы гэта ў тым, што ў доўгатэрміновай перспектывы будзе аздараўленне эканамічнай сітуацыі, але гэта можа выклікаць таксама і пэўны сацыяльна-палітычныя крызісы, асабліва прэзідэнцкі год прэзідэнцкіх выбараў. Таму гэта ўсё ускладняецца яшчэ і палітычным чыннікам. Таму гэта, канешне, добра, но але пабачым. Эксперт Украінскага інстытута будучыні Ігор Тышкевіч перасцерагае, што Расія можа падштурхнуць Мінск да такога рашэння, як нацыяналізацыя трубаправода. Вот это дружба, які мы прадалі Расіі, а зараз вот узяць з-за пэўных... Газатранспартную. Да. Дружба пакуль што наша. Да, ну, ўсё гэта газатранспартную сістэму, да. Тут... Ну, канешне, ёсць вялікая хэнць гэта зарабіць, скажем так. Але тут мне падаецца, што нашмат больш мінусаў, чым плюсаў. Чаму? Таму што зараз Беларусь вельмі акуратна, з цяжкасцямі, з вялікімі высілкамі выбудоўвае новую знешнепалітычную сваю рэпутацыю міжнародную. Як краіна, па-першае, донар стабільнасці, бяспекі, што ўжо так навязла троху на зубах, але тым не менш па факце. І як краіна, якой можна давяраць, якая выконвае свае абавязкі от і до. І вось Лукашенко падчас кожнай сустрэчы з нейкім высокім замежным госцем, ці калі ён сам недзе знаходзіцца з візітам, ён падкрэслівае, што беларусы гэта вельмі такія дакладныя людзі, у нас там орднунг, мы сказалі, мы зрабілі. І тут будзе проста мацнейшы падрыў вось гэтага даверу, калі будзе скасавана гэта здзелка з Расіяй. Канешне, Расію зараз не любяць вельмі моцна на міжнароднай арэне, але гэта будзе такі вельмі кепскі сігнал. Вернемся з усходу ізноўку на захад, але зараз бліжэйшым ЗША, Еўрапейскі Саюз. Мы ўсё ж таки дасягнулі, хай і з пэўнымі такімі непрыемнасцямі візавага пагаднення. Кошт візаў ўсё ж таки зменшыцца, па рэадмісіі таксама ўсё падпісалі. Знакавы такі праект, да якога мы ішлі ледзь не 10 гадоў. Зараз,
куды будем, да чаго імкнуцца? Вот была мэта падпісаць вот гэтае пагадненне, а зараз вот ёсць у нас што-нибудь вот такая некая мэта у адносінах з ЕС, да якой мы будем там імкнуцца дасягнуць? Я б не сказаў, што гэта была прямо такая ўжо вот знакавая мэта, якую ўвесь час падкрэслівалі, як тое было, напрыклад, ва ўкраіне, дзе без віз дэманстравалі, нібыта это там вступленне ў Еўрасаюз і невядома якія выгоды для украінскага грамадства. Тут у нас так не піарылі гэту падзею, хаця гэта была адна з тых якраз такі перамоўных трэкаў, адзін з тых перамоўных трэкаў, якія можна было падаваць як пазітыў у адносінах. І гэта якраз такі тое, што важна для некай вялікай катэгорыі беларускіх грамадзянаў. Таму што гандаль, там, канешне, шмат таксама цікавага адбываецца, але гандаль, грамадзяне пытаюцца, а як это на нас непасрэдна адаб'ецца? Непасрэдна ніяк не адаб'ецца, праз там нейкія пасярэдаваныя рэчы, канешне, адаб'ецца там на беларускім валавым унутраным прадукце, там на прыбытках бюджэта і гэтак далей, і гэтак далей. А тут быў такі пэўны сімвалізм, які закранае таксама грамадства. Але гэта зноў-такі не адзіная мэта ў нашых стасунках з Еўрапейскім Саюзам, далёка не адзіная. Зараз на парадку дня некалькі важных пытанняў стаіць. Па-першае, гэта падпісанне нейкай базавай дамовы з Еўрапейскім Саюзам, якая будзе вызначаць, па-першае, нашу палітычную рамку ўзаемаадносінаў, то бок, там, грубо кажучы, збіраецца на ўзроўні прэм'ер-міністраў, там, адпаведна нейкіх органаў Еўрапейскага Саюза, кожныя там паўгады, год, нейкі орган, які прымае там рашэнне ў нашых двухбаковых стасунках, якім чынам яны будуць далей развівацца. І эканамічны складнік, якім чынам будзе ўпарадкаваны там гандаль, мытня і гэтак далей. У нас такого пагаднення не мае, оно было калісьці падпісана ў 95-м годзе, але не ратыфікавана там з прычыны пагаршэння адносін. Гэта стаіць на парадку дня. Еўрапейскі Саюз пакуль што адмаўляецца пачынаць перамовы, матывуючы гэта тым, што давайце мы будзем рухацца паступова. Спачатку візы, потым прыярытэты партнёрства. Гэта такі досыць дзіўны дакумент, які мусіць замяняць пакуль што вось гэтую дамову пра супрацоўніцтва і партнёрства, пакуль яна там не падпісана і не дамоўлена нават. Да? Ось, то бок іх пазіцыя такая. Што датычыць гэтага прамежкавага пагаднення, прыярытэты партнёрства, які называецца, які там мусіць апісваць па якіх кірунках, як мы мусім рухацца, калі так агрубляць. Тут таксама вядомая пазіцыя Літвы, якая просто уперлась рогам, сказала, што раз вы так з атамнай электрастанцыі, то мы просто будзем блакаваць вам падпісанне гэтых пагадненняў. І на гэтым трэку адбываецца ось такі, скажем так, тупік. Да? Бок літоўцы раз за разам выкатваюць нейкія прапановы, давайте вы правядзіце там стрэс-тэсты, а давайте вы там партнёрскую праверку зрабіце, а давайте вы возьмеце на сябе такія абавязкі, як у Еўрасаюза, Украіна ў Еўрасаюза, што да бяспекі ядзерных рэактараў і атамных электрастанцыяў. І Беларусь ішла вось на пэўныя саступкі, але ўсё роўна выкатваюцца новыя да Беларусі патрабаванні, і тут уже беларускі бок таксама пытаецца, навошта нам гэта, таму што мы ведаем, што ўсё роўна гэта будзе заблакавана далей. Таму тут такі таксама пэўны тупік. Што развіваецца? Развіваецца шэраг дыялогаў іншых накірункаў, якія, можа быць, не так цікавыя там для журналістаў і для грамадства ў цэлым, але там ёсць пэўны прагрэс. Гэта гандаль, з тым, каб больш і больш беларускіх прадпрыемстваў было сертыфікавана для продажы нашай прадукцыі на еўрапейскім рынку. Гэта мытня, і недавно быў прызначаны адпаведны асобны мытны аташэ беларускі пры амбасадзе ў Брусэлі. Гэта супрацоўніцтва ў сферы навакольнага асяроддзя, дзе Еўрапейскі Саюз фінансуе вельмі шмат праграм. І дзякуй мой вялікі за гэта. То бок там адбываецца сапраўды прагрэс, але гэта прагрэс не такі, які можна прадэманстраваць там, умоўна кажучы, падчас прэзідэнцкіх выбараў, сказаць, а вот мы дасягнулі такого прарыву. Таму гэта, канешне, знаходіцца так трошку ў ценю, але сапраўды там шмат чаго цікавага таксама адбываецца, і там Беларусь ставіць, гэта адзін з асноўных прыярытэтаў Беларусі насамрэч. Як выйсці, плішчыцца ў гэты складаны канкурэнтны еўрапейскі рынак, таму што гэта рынак сапраўды велізарны,
І калі б еўрапейскі саюз сапраўды неяк хацеў Беларусь наблізіць да сябе геапалітычна, то яны б паступова спрыялі адкрыццю гэтага рынка, каб Беларусь сапраўды магла неяк збалансаваць сваю вельмі моцную эканамічную залежнасць ад Расіі на карысць еўрапейскага рынка. Такім чынам мы хочам усё ж такі крыху павялічыць гэты адрыў ад Расіі і больш шчыльна супрацоўнічаць, так крыху павярнуцца у бок захада, але не зусім гэта пакуль атрымліваецца. Тут жа нават ёсць і праграма дыверсіфікацыі беларускага экспарта 16-го, здаецца, года ці 17-го года, дзе так, в прынцыпе, сказана, вот эта вот знакамітая формула 3 трацінаў, да? І сапраўды Беларусь зацікаўлена ў тым, каб выходзіць на еўрапейскі рынок, але там вельмі шмат розных бар'ераў, нават не тарыфных, там, напрыклад, фітасанітарны стандарт, які еўрапейскі саюз бярэ яго як такі шчыт, каб прыкрываць свой рынок, але гэта такая вельмі асобная гісторыя, на якую нам, напэўна, часу зараз не хопіць. Зразумела. Ну, будем спадзявацца, што атрымаецца ўсё ж такі больш незалежнасць па ўсім накірунках займець. Дзякуй вялікі. Дзяніс Мельянцоў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова, 14 гадзіне. Глядзіце чарговы выпуск праграмы «Ідэя Х».